Модернизация частки автодороги Р-16 Тюхінічі-Высокая межа Польши была распачата летась у маі. Сёння 70% от запланаванага выканана. Працягласць объекта 13 километров 302 метры. Один участок 3 километра 800 метров была проведена модернизация существующей дороги Р-16 с устройством асфальтобетонного покрытия, с уширением до 8 метров проезжей части. И 9 километров 457 метров будет устроен так называемый объезд города Высокого в цементобетонном исполнении. Ширина проезжей части будет 8 метров, двухполосное движение. Максимальная хуткасць руху транспортных сродкаў тут узрасце з 40 до 90 км в гадзіну. У выніку павялічыцца прапускная здольнасць дарогі. Таксама будуць пабудаваны 4 кальцавыя перасячэнні. Первое кольцо будет непосредственно перед въездом в город Высокое. Уходим на объезд города Высокого. Дальше мы пересекаем автомобильную дорогу Р-85. Возвращаемся опять-таки на автомобильную дорогу Р-16, это третье кольцо. И примыкаемся в районе деревни Верховичи 4-м кольцом, тоже к автомобильной дороге Р-16. Дальше прямой путь на границу Республики Польша. У рамках праекта будаўніцтва 50-метровага пуцеправода праз чыгуначную лінію ў вёсцы Абяроўшчына. Хутка тут пачнецца бетаніраванне. Галоўная задача рэканструкцыі – палепшыць доступ да прыгранічнага рэгіёна Пясчатка, садзейнічаць развіццю транспартных паслуг і інфраструктуры, стварыць умовы для мабільнасці. Гэта вельмі радуе жыхароў і гасцей Высокага. И красивые будут объезды, удобные для автомобилистов, для людей. Это, конечно, будет хорошо. Более пограничное направление. Просто местным жителям будет намного проще, особенно когда праздники. Чем лучше дорога, тем лучше всегда для водителя. Заказчикам выступае рэспубліканскае унітарнае прадпрыемства «Брэст-Аўтадар», генпадрядчыкам дарожна-будаўнічы трэст нумар 4 абласнога цэнтра. Фінансаванне праекта адбываецца ў рамках трансгранічнага супрацоўніцтва Польша, Беларусь, Украіна 2014-2020. Грант на рэканструкцыю да Еўрапейскага Саюза 90%, астатнія дзяржаўныя сродкі. Агульны кошт праекта 5 мільёнаў 160 тысяч еўра. Завяршыць мадэрнізацыю дарогі Р-16 і ўвесці ў эксплуатацыю абход вакол Высокага плануецца ў верасні. Ганна Буйкевіч, Алексей Рыбкін, телерадиокомпания «Брест».